рук потребуєш, кропель поту і щирого серця, незломной веры, моей отваги. О, Єзу, на мене ти спогляну, з твоїх вуснов я почув своє ім'я. Сети лодку я на березі кину, каб з тобою розпочать новий лов. О, Єзу, на мене ти спогляну, з твоїх вуснов я почув своє ім'я. Сети лодку я на березі кину, каб з тобою розпочать новий лов. Золота, сребра не маю, але руки готові до праці, і маю серце, що хоче правди. О, Єзу, на мене ти спогляну, з твоїх вуснов я почув своє ім'я. Сети лодку я на березі кину, каб з тобою розпочать новий лов. І попливем з тобою разом ми по морю душою безмежним, з твоєю сетью життя і правди. О, Єзу, на мене ти спогляну, з твоїх вуснов я почув своє ім'я. Сети лодку я на березі кину, каб з тобою розпочать новий лов. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Пан присягнув і не пошкодує об гэтым, ти святар навіки на узор Мельхізедека. В слові гэты антифон розпочинаємо сьогоднішню святую мшу у перший четвер місяця. Особливий день, коли ми дякуємо Ісусу Христу за дар Його присутності під постаттю хліба у сакраменті Евхаристії, за те, що не покинув нас одних, але завжди побач з нами, за те, що умацовує нас своїм тілом і своєю кров'ю. Так само гэта дзень, калі асаблівым чынам молімся аб новых пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця. Падчас гэтай святой мшы адзін са святароў ахвяруе святую мшу ў гэтай інтэнцыі аб пакліканнях. Другі святар моліцца за памерлых, за святой памяці Владзіміра ў 26-ю гадавіну і Балеславу ў 28-ю гадавіну пасля іх смерці, просячы міласэрнага Бога аб радасці вечнага жыцця для іх. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры,
што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Боже, Ты дзеля славы сваёй і дзеля збаўлення чалавецтва паставіў Хрыста найвышэйшым святаром навекі. Дай, каб народ, які ён набыў Табе сваёй крывёю, з удзелу эўхарыстычнай ахвяры атрымаў моц яго крыжа і з мёртвых паўстання, які з Табой жыве валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання послання до Габрэяў. Браты, вы прыступілі не да таго, да чаго можа дакрануцца, не да расплянёнага агню, не да змроку, цемры і буры, не да гуку трубы і голасу сланоў. Пачуўшы які, слухаючы, прасілі, каб ён больш не прамаўляў, а відовішчы былі настолькі страшныя, што Маісей сказаў: «Я спалоханы і дрыжу. Вы ж прыступілі да гары Сыён і да горада Бога жывога, да нябеснага Єрусалема, да безліча анёлаў, да святочнага сходу, да касцёла першародных, запісаных у нябесах, і да Бога суддзі ўсіх, да духоў праведных, якія дасягнулі дасканаласці, да Єзуса, пасрэдніка новага запавету, да акрылённа крывёю, якія прамаўляў больш, чым кроў Абеля». От гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Вялікі Пане, годны вялікай хвалы у городе нашага Бога. Яго святая гора цудоўнае узвышша, радасць усёй зямлі. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Гора Сыён, мяжа поўначы, горад вялікага караля. Бог у ягоных палацах стаў вядомы як абаронца. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Як мы чулі, так і ўбачылі у горадзе Пана магуццяў, у горадзе нашага Бога. Бог умацуе яго навеки. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Разважаем, Боже, про Твою милосердность посярод святыні Твоей. Як імя Твое, Боже, так і хвала Твоя аж до межаў зямлі. Правіца Твоя наполнена справедливостью. Про ласку Твою мы
Pan z wami. z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus покликав 12 і почав висилати їх по двоє, і дав їм ладу над нечистими духами, і наказав їм не брати у дорогу нічого, а прача тільки кия, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалії, не опранать двох вопраток. І сказав їм: «Коли увойдете у дом, заставайтеся там, покуль не вийдете оттуль. І коли в яким месте не примуть вас и не будут слухать вас, то, выходячи оттуль, обтрасите пыл, что под ногами вашими, деля сведчення супроть их». И пойшовши, они проповедовали покаяние, и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намашивали олеем и вылечивали. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Милане Христе Пану, дорогі брати і сестри, в сьогоднішнім Євангелії ми чуємо, як Єсус посилає своїх учнів обвіщати Євангеліє, долучає їх до тої місії, з якою Він сам прийшов на цей світ, на нашу землю. Дає їм так само моц і уладу, щоб вони могли выгонять злых духов, как могли оздоровлять хворых. Так само говорить им об тым, что они повинны покладать надею у Пану. Коли он говорит им, что не повинны брать ничего с собою, апрача только кия, ані хлеба, ані торби, ані меди у поясе, они повинны цалком довериться Богу, отдать свое життя у Його руки. Але так само варте уваги тое, що Єсус посилає своїх учнів по двоїх. Учні повинні мати надію не тільки на Пана Бога, але так само підтримувати один одного своєю вірою. Можуть додавати odwagi один другому, мотивації, розмовляти, каб як найлепей абвяшчаць Євангеліє. І менавіта дзякуючы гэтаму іншыя людзі звонку могуць убачыць паміж імі гэта Божае валадарства. І, дарагія браты і сёстры, гэта таксама напамін для нас, што мы таксама, ідучы шляхам да Божага валадарства, павінны адзін аднаго падтрымліваць, дапамагаць добрым словам, добрай радай, сваёй малітвай, дапамагаць адзін аднаму ісці верна за Езусам Христом. Таксама Езус, пасылаючы вучняў, адразу папярэджвае іх, што не ўсё будзе ў іх заўсёды атрымлівацца, што не заўсёды яны будуць прынятыя, што могуць быць наадварот адкінутыя. І таксама гаворыць, што яны павінны рабіць, як яны павінны прымаць зычлівасць, гасціннасць іншых людзей. І што рабіць, калі сустрэнуцца цяжкасці, калі штосьці будзе не атрымлівацца, калі людзі не захочуць іх слухаць. Дорогие браты і сёстры, Езус таксама і хоча нам пра гэта сказаць. Не заўсёды можа штосьці ў нас жыцці атрымлівацца тое, што нам хацелася б, не заўсёды ўсе нашыя планы і мары, але, нягледзячы на тое, вельмі важна, каб мы крок за крокам ішлі далей, каб мы не спыняліся на чымсьці, на гэтых нашых няўдачах ці цяжкасцях, але каб крочылі далей, верна ішлі за Христом, адчуваючы Яго побач, адчуваючы Яго дапамогу. І, дарагія браты і сёстры, гэтая місія, з якой пасылаў Езус Христос сваіх вучняў, 12 апосталаў, працягваецца і да сённяшняга дня, на працягу вякоў. Добрая навіна Євангелія об збаўленні разыходзіцца па ўсём свеце. І ад гэтых звычайных, простых людзей, якія ў большасці былі звычайнымі рыбакамі, касцёл з кожным днём станавіўся ўсё больш людзей прымала і веру Езуса Христа, дзякуючы сведчанню апосталаў, дзякуючы іх веры, прыкладу іх веры.
І гэтая місія працягваецца далей. Да гэтай місіі таксама пакліканыя мы. Кожны з нас пакліканы да таго, каб абвяшчаць Евангелие сваім словам, але перш за ўсё прыкладам свайго жыцця. І вельмі важна, каб мы таксама, як і апосталы, адчувалі падтрымку адзін аднаго і стараліся гэтую падтрымку адзін аднаму даць. А самае галоўнае, каб заўсёды памяталі аб тым, што побач з намі сам Езус Христус крочыць разам з намі. Амен. Jak dzieci jednego niebiesnego Ojca, zwierniemy się do Jego z modlitwą pełnej dowieru. Молимся się za święty Kościół, aby zapanowała w nim сапраўдная jedność, do jakiej poklikuje Jego Jezus Chrystus. Ciebie prosim. Молимся się za wszystkich chrześcijanów, aby byli сапраўдnym узором chrześcijańskich cnotów i życia powodle Ewangelii. Ciebie prosim. Spanie. Молимся się za wyznawców innych religii, aby oni poznali Boże Słowo i zdoleli przemienić swoje życie. Ciebie prosim. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся się za ludzi, jakich Jezus klicze iść za sobą, aby szczerym sercem odkazali na skierowany do ich zaklik. Ciebie prosim. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся się za naszych bliskich pomierłych, особливо za świętej pamięci Władimiru, 26 годовину після śmierci i Bolesława, 28 годовину після śmierci. Jak miłosierny Bóg przyjął ich u swoje niebiesne wolodarstwo. Ciebie prosim. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся się za nas, udzienników tej świętej mszy, aby dobra nowina o Bożym wolodarstwie przemieniła nasze życie. Ciebie prosim. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутный Боже, Ты неспинно выслуховуешь наши покорные просьбы, учини, как Твое володарство запановало в наших сердцах праз Христа, Пана нашего. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшую дай Ему люд верный, моцаях веры, звалчае крыжовой, Он сам приходить у своей любови. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, Словы Христа святар знов вымовляем, гэтыя дары Духа Святого перемяняем в тело и кровь Христову. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный, Нехай Пан Бог прийме ахвяру ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу хвалу ім'я имя Своего, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Panie nasz Boże, da pomaży nam godno udzielniczeć u tych świętych tajemnicach, bo коли мы складаем Eucharystyczną ахвяру, здійсняется справа нашего откупления праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze, всемогутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае,
гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю склікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословёны той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерць і з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, пра Уладзіміра, пра Балеслава, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеб
Збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласково супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. З Духом Твоим, Передайте ближнему знак супокою. покой нам всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мяне, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. По Твоей приходим двери, по Твоей приходим двери, щирым сердцем полной веры, щирым сердцем полной веры, что под видом скрытых хлеба, что под видом скрытых хлеба, Ты есть Бог правдивый с неба, Ты есть Бог правдивый с неба. Зразумець нам трудно гэта, каб Сын Божий, збаўца свету, аж так скрыўся всім на дзіва, і ў гостыі жыў праўдзіва. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб сваё цела, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Молимся. Просим Тебе, Пане, праз удзел у гэтай ахвяры, якую Сын Твой наказаў складаць на ўспамін пра Яго, учини нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Амен. Дзякуй всім за супольную молитву падчас гэтай святой мшы. Цяпер будзе выстаўлена свяцейшага сакраменту, памолімся літаніяй да найдаражэйшай крыві Езуса, таксама памолімся аб пакліканнях. Сёння, як заўсёды, у чацвертак з вечарам святая гадзіна дарацца на свяцейшага сакраменту з 23 да поўначы. Остыя
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami, Synie Odkupiciel światu Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Świętая Trójca, Jedyny Boże, Кроў Христа, Единородного Сына и Отца Предвечного, выбаў нас. Кроў Христа, утелаўленага Слова Божага, кроў Христа новага і вечнага запавету, кроў Христа, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе аліўным, кроў Христа, якая сцякала пры бичаванні, кроў Христа, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны, кроў Христа на крыжы пралітая, кроў Христа расплата за наше збаўленне, кроў Христа, без якой няма прабачэння, кроў Христа, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы, кроў Христа, крыніца міласэрнасці, кроў Христа, якая перамагае злых духаў, кроў Христа, мужнасць мучанікаў, кроў Христа, моц веравызнаўцаў, кроў Христа, крыніца чыстасці паннаў, кроў Христа, падтрымка ў небяспецы, кроў Христа, прахалода працуючых, кроў Христа, суцяшэнне смуткуючых, кроў Христа, надзея ў пакаянні, кроў Христа, палёгка паміраючых, кроў Христа, супакой і радасць сэрцаў нашых, кроў Христа, задатак жыцця вечнага, кроў Христа, збаўленне душаў чысовых, кроў Христа, усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся. Адкупіў Ты нас, Пане, крывёю сваёю і учыніў нас валадарствам Бога нашага. Молимся, усемагутны вечны Боже, Ты адзінароднага Сына свайго установіў адкупіцелем свету і праз кроў ягоную даў магчымасць вымаліць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ўшановаць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечнаму шчасцю ў небе праз Христа, Пана нашага. Amen. О Езу Божы пастыр, Ты паклікаў апосталаў, каб зрабіць іх рыбакамі душаў. Прыцягні да сябе палымяныя, высакародныя сэрцы маладых людзей і ўчыні іх сваімі паслядоўнікамі і сваімі слугамі. Учыні, каб яны, так як Ты, прагнулі паўсюднага адкуплення, дзеля якога Ты ўзнаўляеш на алтары сваю ахвяру. Пане, Ты вечна жывеш дзеля таго, каб заступацца за нас. Адкрый перад імі далягляды, каб бачылі ўвесь свет, у якім узносіцца невыказная просьба так многіх братоў аб святле праўды і цеплыні любові. Учыні, каб, адказваючы на Тваё пакліканне, яны працягвалі тут на зямлі Тваю місію, будавалі Твоё містычнае цела, касцёл і былі солью зямлі і святлом свету. Пане Езу, няхай на Твой міласцівы заклік адгукнуцца таксама шматлікія жаночыя сэрцы, чыстыя і высакародныя, уліў іх прагу евангельскай дасканаласці і адданага служэння касцёлу, братам і сёстрам, якім патрэбна дапамога і любоў. Амен. Гэты величный сакрамент умацуйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечному життя, Духу, что от их походить, Здавцу вечного святла. Молимся.
Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення